Што здарылася? Яно выслізнула з моих рук да таго, як я яго скончыў, але, здаецца, яму і так норм. А што ты ствараў? Ну, уяві сабе вельмі шмат рук і ног на нейкай макароніне. Рукі і ногі ты любіш? Вельмі шмат рук і ног. Звычайна я прысабачваю 4. Ага. Ну, 8 у той раз. Ага, восьміног. Але вось гэта мусіць было мець рук і ног больш за ўсіх. Але потым яно проста выслізнула ў мяне з рукі, таму што не было ні рук, ні ног. Не віні сябе. А як ты яго назавеш? Мнagaрук? Напрыклад, вось такое. Нормас. Руканог. Можа, ручка, ножык, нешта такое. Не ведаю. Ага. Нават сракі няма. І як яго цяпер назваць? Вуш? На патэльні? На патэльні. Пальцам у неба. Так. Мне норм. Ну, побачым. Вуш. Руканог. Не, вуш. Выглядае як гэк. І рухаецца таксама як гэк. Давай назовем гэкам. Але людзі будуць блытаць. Ага, верна. Нават ты можаш пераблытаць. Канешне, магу. Я б не хацеў, каб мяне кусаў гэк. Шчыра вітанне суполцы вуш на патэльні і каб вас гэкі не кусалі.